Усім прывітанне. Сёння нядзеля, нам як заўсёды не садзіцца дома, таму мы прыехалі ў Бабруйск. Вось такі будынак вакзала. Мне чамусьці нагадаў будынак вакзала ў Маладзечна. Надвор'е зноў проста цудоўнейшае. Ловім апошнія летнія цёплыя дзенькі. Вось блакітнае чыстае неба, сонейка свеціць, карацей, просто прыгажосць. У нас сёння свята, першая гадавіна нашага вяселля. Месяц з нашага вяселля, 18 ліпеня мы распісаліся, і вось сёння 18 жніўня, так што можаце нас павіншаваць. Святкуем вандроўкай. Да. У нас ёсць такая традыцыя, у кожным новым горадзе мы глядзім, якія ёсць цікавыя тавары, а летам это марозіва. Ось, тому таксама зайшлі зараз паглядзець марозіва. Тут вось такая цікавая налепка. Я не ведаю вельмі. Падобна раней былі праблемы з гэтым, як остановіўся. Да. Былі прэцэдэнты, да? Ось, і тут вока пала на такое марозіва лухарі. Бабушкіна крынка, напэўна, і ще ёсць лёва. І ёсць такі шчербет, я таксама такога не бачыла. Зараз не бачыла. Да, зараз што-небудзь выберем. Карацей, спыніліся на вось такім марозіве ад бабушкінай крынкі. Ось, зараз будзем спрабаваць. Мне падаецца, яно будзе занадта салодкім, але зараз паспрабуем, затое прыгожае. Вось, карацей, як яно выглядае. Прыгоженька, канешне, як табе на смак, Дзіма. Як сапраўдная жвачка, баблгам. Да. Незвычайна вельмі. Є жвачка. Я б не сказала, что это прям смачно, але, Цікавы досвід. Нормально, да. Прыйшлі ў гарадскі парк. Выглядае ён вельмі класна, і там ёсць кола агляду, таму магчыма, калі я не забаюся, мы яшчэ пакатаемся на коле агляду. Ты хочаш? Да, з задавальненнем. Да. Яно маленечкае такое, але... 2 метра можа, але що ж. Да. Дима уже знайшоў себе утульнае месца каля прудзіка і ось атрымлівае асалоду. Да, прыгоженька. Это у парку такі прудзік. Ось такімі скамеечкамі утульнымі. Дима, як ты? Кайфуеш? Да, кайфую. Трэба было ўзяць якіх кніг з сабой. Ой, слухай, як прыгожа, зараз кадр зраблю. Вось такая прыгажосць. Кайф. Вельмі прыгожа. Птушечкі спяваюць. 9 раніцы, уже такая спякота. Прывітанне. Ты до мяне ідзеш? Боже, яны такія смелыя. Привіт. Карацей, сумная гісторыя пра кола агляду. Яно было ў парку, але яно было вельмі нізкае, і мясцовыя жаліліся, што нічога не бачна, толькі дрэвы бачныя. Вось, і яго спілавалі ў 21 годзе. Вось, і хацелі пабудаваць вялікае прыгожае, але дагэтуль не пабудавалі. Таму не пакатаемся, мы трэба ўжо ў Мінску ісці. Чому восенькі рэшткі? Не, Дима, это не тое, это просто як уже такие атракционы іншыя. Так, тут атракционы такие хорошие атракционы, але нічого не працуе пакуль, дарэчы, у 9 гадзін раніцы ў нядзелю. Я ўвогуле не люблю вельмі атракцыёны, я люблю кола агляду і ўсё. І вальс яшчэ ёсць у челюскінцаў. Вось, гэта адзінае, што я люблю. Вось з 11 працуе. Вось, а на ўсім астатнім мне дрэнна. Дима, ты як да атракцыёнаў? Саме не вельмі. Так, на гэтым мы сышліся. Дима прапанаваў мне вось на гэтым пакатацца. Сказаў, што спецыяльна для майго росту пабудавалі. Такая прыгожая алея. Як ужо восенню, да? Уже нейкі такі асенні вайб, хаця на вуліцы проста спякота 30-градусная. Вельмі спякотна, вельмі горача. Нічога. Зато і цёпла. Першы дарэвалюцыйны прыгожы будынак Бабруйска. Дом купчихі Кацнельсон. Прыгожа, але мне вельмі не падабаюцца вось гэтыя сучасныя вывескі.
Не ведаю. Мне вельмі не падабаецца, гэта выглядае ніяк. Вось, але дом такі вельмі цікавы. Прыгожа. Таксама нешта вельмі прыгожае. Такія калоны каля ўвахода. Што это, Дима? Это городский особняк 1912 года. Гарадскі асабняк. Ну, прыгожа вельмі, правда? Да, прыгажосць. У мяне, як заўсёды, усё прыгожае, усюды прыгажосць. Такая цікавая старая водонапорная вежа. І тут такая прыгожая вулачка. Штосьці падобнае было ў Полацку, калі вы памятаеце, калі вы глядзелі мінулы влог. Штосьці падобнае там тады зрабілі музей. Тут няма музея? Падаецца, нема нейкай сучаснай прыбудовы ёсць. Ну так. Выкарыстоўваецца тут. Цікава. Просто паглядзіце, які цудоўнейшы домик. Просто як не ведаю, як што вельмі прыгожа. Такі, о, якая вуліца, Дім. Слухайце, вельмі прыгожа. Мы зараз просто ішлі, ад вакзала. Як бы город як город, а тут уже открывается такі від, такія вулачкі. Вау, просто вау. І глядзі, якая. Вау, вельмі класна. Все такое сонненько. Вайб такого городка нейкого, такого еўрапейскага, турыстычнага. Ось такая прыбудова, чырвоная вежа, рэстаран. Ну і вось як яна выглядае з гэтага боку. Такая прыгоженькая, да? Падышлі да касцёла бабруйскага. Такі прыгожы таксама. Тут мы хочам яшчэ зайсці у яго. Калі ён адчынены. Думаю, што ў нядзелю ён адчынены. Ось такі, прыгоженькі. Караці, цікава, каб зайсці у касцёл, трэба прайсці праз шматпавярховік нейкі. Ось звычайны просто шматпавярховік стаіць. Такая прыбудова. Ось, і я не ведаю, зараз пойдзем праз яго і паглядзім, што там будзе. Такого яшчэ не бачылі. Вось, карацей, уваход. Тут не пераблытаеш. І вось. Да. Карацей, тут просто реально людзі жывуць. Ось, тут касцёл. Мы уже зайшлі, вельмі утульненькі. Я не здымаю звычайна ў касцёлах. Стараюся, вось. А тут просто жывуць людзі. Што, ты хочаш падняцца? Ось, цікава. Прыйшлі на цэнтральную плошчу. Вось, яна вельмі даўгая. Зараз па ёй пашпацыруем, але тут прям самы санцепёк. Адкрытая мясцовасць. Вось, таму так. Штосьці тут. Што это такое? Просто нейкі як. О, Молдова. Побратим. Так. До рэчы, чаму я сказала там про Молдову, а потым яшчэ чалавек напісаў у каментарах про Молдову. У мяне просто бабуля молдаванка. Ось, яна вырасла, нарадзілася і вырасла ў Молдове, таму я таксама напалову молдаванка. Ось такая плошча. Прыгоженька, утульна, да? Да, лісейскія поля прям. Шмат расліннасці. Ось такі. Ще нам пашанцавала, не тільки пашанцавала, но просто ми приїхали у неділю, мало людей, і все нейкае такое. Як быццам бы толькі пачынаецца, да? 11 гадзін раніцы. Ось.
город починається, а ми засинаємо, тому що ми поспали тільки 3 години. А ось, не що ми вчора поздно прийшли, ходили по крамах, у нас вчора був шопінг. Ось, і коротей, боже, ну як пригоже, просто поглядіться. Справді Єлісейські полі, як ти кажеш. Ось, і коротей, у нас був забіг по крамах вчора, і ми вельми поздно прийшли. І ось лягли спати. Десь там о 3-й, да, і о 5-й, половині 6-й піднялися. Ось, сподіваюся, нам хопить сил на весь цей город, тому що поглядеть є що, і хочеться усе поглядеть, як завсюди. Ну, поглядим. Поглядим по довжині этого влога, скільки ми поспіємо поглядеть. Каля фонтана криху свіжий. Діти вже купаються. Мені, до речі, завсюди питання, ці безпечно це увогуле ось так ось купатися у фонтані. Мені подається, і батьки не супроть, але не ведаю. Не ведаю, ці це увогуле нормально. Дима вже зайняв лавочку, криху посидим, переведем дух і пойдем далі. Просто йшли, і дійшли до Бобруйського дуба великана. 300 років йому. Ось такі. Ну, це докладно вже пам'ятає історичні події. Як пам'ятаєш, я у Полоцьку все думала, ті бачили там... Да, твій дух, напевно, все ж не бачив. Ну да, ось це мог бачити. Ні, ну видно, що там так само такий подобний був. Мы подходим до улицы Социалистичная, это пешеходная улица. Ось, уже починаються некоторые пригожие домики. Ось. Пригоженько. Я вельми люблю эти пешеходки, ну, я думаю, все любят пешеходки у великих городах. Ось, тому зараз буду что-нибудь пригоженькое показывать. А ось така утульна вузька вуличка, і тут отримлюються різні крами. Ось, і зараз уже город проснувся, і всі повиходили на шопінг. Мені вельми подобається, вельми утульно, так класно. Ну і тут ось такі. Ну це ще не пішоходка, тому ми ще тільки підходимо, але вже тут мені вельми пригожа. Класно, блін, поглядіть, як класно. Тоненька піца. Блін, Дима, вельми пригожа. Кайф. Пишите, до речі, коли ви з Бобруйська, ці були в Бобруйську, ваше любиме місце. І ці усюди ми зайдемо, ці усюди ми пригоже побачимо. Ну і ось ми прийшли вже на пішоходку. То ми зараз по вузьку йдемо, таким за вуличку, а ось там уже прям велика пішохідна, зараз вийдемо. При этом я вижу, что она подпидорствовала. Ну, класно, класно. І як спекота вже подобається мені. Ну, тому що вона робить такий особливий вайб літнього дня. Ну, тим більше вже кінець жнивня. Треба отримлювати солоду від тепла. Ну що, вийдемо давай? Давай. Ну, ось і ми і виходимо. О, таки надовгая. Угу. Ой, гляди, які пригожі будиночки. Дима, ти просто як італьянець, покажися. Мама мій. Ну, ти просто йдеш як італіянець. А покажися на мене. Вау! Слухайте, як пригожа. І надписи вельми добре тут пасують. Не вирві в око, як часто це буває. Ось. Вельми пригоже. Що? Да. Зараз фоткаю Діму і просто поглядіть, яка пригожость. Який гарячий італійський мужчина і яка пригожость вокол. Просто нема слова. Вельми атмосферно, да? Музичка грає.
Класс. Мы же сегодня поспитали ўсё морозиво Бобруйска и не збираемся спыняться на гэтым. Дошли до бобра. Тут уже, конечно, натерли ему лапу, нос, на счастье. Дима, ну что, загадаем желание? Давай. Давай. Не, я сподіваюся, не треба буде розгадати. О, загадывай. Все, я загадала. Селфі з бобром. Велосипед пригоже стоїть під деревом. Ой, ну спекота капець, конечно, вибрали ми денек. Ну, нічого. Поглядите, які домики пригожі. Слухайте, ну нам вельмі подобається город. Я навіть не чекала. Ні, нічого, амаль не чекала від гэтага городу. Ну, город. Вось, але мені вельмі подобається. Вось менавіта з-за гэтых дореволюційних домиків. Ось, вельмі пригожа. Такі утульні, такі нейкі соковитый город. Ну просто поглядите. Это мы, отрымливается, вось оттуль пришли, завернули, и тут открылася просто пригожость. Дима, як завсёды, будує маршрут ходить. Ось. Крама Сукенка называется. Слухайте, вельмі класно. Ну, такий торговий городок, мені подається. Ну, класно. Ось такий будинок. Ні, такі закинути. Ой, як добре. Зараз уже пойдем на обед, потому что мы хутенько поснедали з раниці, а зараз уже час обедать. Ось, Дима знайшов, як завсёди, нам кав'ярню. Називається «Історія». Ось, з вельмі добрим рейтингом, вельмі добрими відгуками. Так что пойдем, боже, ну что за пригожость. Да? Ось синагога. Синагога? Так. Зараз підійдемо до синагоги. Ось така синагога. Вона зараз дійничає. Ось. Цікаво, відрізняється, звісно, від тих, що ми бачили, наприклад, у Слонімі. Краці, ми зараз йшли каля синагоги і зустріли равіна, він запросив нас зайти у синагогу. І у ёй жанчына рассказала нам, што синагогай гэты будынак стаў толькі ў 2003 годзе, а дагэтуль там вучыліся хлопчыкі габрэйскія, ну, да вайны. Вось. І зараз вось мы ідзем у синагогу, і яна знаходзіцца тут, ну, вельмі блізка. Вось. І яна нас павадзіла па вось гэтаму будынку, рассказала, чым яны займаюцца, як яны моляцца, дзе ў іх што знаходзіцца. Ну, ведаеце, так, не ведаю, вельмі душевная жанчына і вельмі там утульна і добра. Так што вось такая гісторыя. Ну, вельмі прыемна, што яна проста бесплатна нам рассказала, правяла экскурсію.
Ось. Ну, прям так добре на душі стало. Ще пожадала усього самого доброго, там, із цієї просто всієї тяжкості з високо піднятою головою. Ось. Так що заряджені, натхнені, йдемо глядеть синагогу старую. Ось ми підійшли до синагоги. Тут цілий такий єврейський дворик. Діма з моєю сумкою ходить. Видно, пасує. Ось, і вона нам так само там показувала ось ці картинки, малюнки. І ось цей малюнок, там, де ось цей малюнок, там, де мужчина робить крок наперед. Ось, вона спочатку спитала, що ми тут бачимо, ну, і я сказала, що йти наперед, не глядячи ні на що, і вона нам ось порадила, пожадала так само так робити. Слухайте, пригоже. Просто пригоже, ось такі, не ведаю, така атмосфера класна. Ну і ось ця картинна галерея. Зона відпочинку, можна посидіти. Ось. Ось цей кадр вельми сподобається моїй матулі. Мужчина просто йшов з крами і кормить бездомних живёлок, бездомних коточок. Ось матуля буде рада, тому що вона допомагає бездомним котикам, шукає їм доми. Ось. Так що, ось у бабруську з гэтым все добре. Заходимо у двор. Діма сказав, що він історичний. Зараз поглядим, що тут. Ну, прям, як у Італії. Діма, як у Італії. О. А? Клас, вельми пригоже. Слухайте, ну да, пригожий дворик такий. Мені подобається. Незвичайно, ну. Діма вже по під'їздах ходить. З моєю сумкою. Ну, що ти тут ходиш? Слухай, класно, да? Пришли в ресторацию, и Дима еще больше глядит за итальянцем. Писався в інтер'єрі. Ой, так пригожа Димка. Пригожее место, пригожая летка такая. Тут вечером так само, напевно, вельми атмосферно. Зараз будем выбирать. Короче, замовили по-белоруску просто холодник. У Димы окрошка с цікавой подачей. Ось. И еще будут драники. Так что мы просто по-белоруску не без змену традициям. Смачно нам есть. Конечно же, мы еще пришли на футбол. Сегодня гуляет Білшина, Бобруйская и Бумпром Гомельский. Ось, уже пришел один тайм. Покуль Білшина отымливает перемогу. Глядим, что будет далее. Ось уже счастливый Дима. Збираю контент для свого інстаграму. Ось, вельми спекотно. Вельми спекотно. Ось, але сподіваюся, що зараз вже буде спека потроху спадати. У нас технік тільки о 9, тому нам ще шмат ходити по Бобруйську. Ось такі справи. Wszystkie за Champions і Білшина виграла з ліком 2-0. Ось. Вже народ лікує. А мы уже просто засынаем, потому что пригодилось, надо экспрессу ведать. И мы же просто, да, из пекота, и мы уже просто сидели такие, ведаете, просто ось так еще головой кивали. Да. Спробуємо протриматися ще. Приїхали у Бобруйську крепость. Тут шмат будинків, вони розкидані по території. Ось. І
Мы дазналіся, што гэтую крэпасць пабудавалі перад Напалеонаўскай вайной. Вось. Вельмі цікава. Такія будынкі, яны вельмі падобныя. Вось, і іх вельмі шмат. Паспрабуем паглядзець хаця б некалькі пабудоў. Вось, напрыклад, адна з іх. Тут вось такая тэрыторыя, вежа. Ось такая крэпасць. З надвор'ем крыху ўжо лепш, ужо не так горача, і можна хоць удыхнуць. Ось тым больш тут лес, вакол дрэвы, таму ўжо дышацца лягчэй. А то на стадыёне я ўжо просто думала, мы зараз ці заснем, ці просто сплавімся. Мы выпілі столькі вады, з'елі столькі марозіва. Вось, карацей, крыху лягчэй. Вось, пасля крэпасці мы паедзем на Беразіну. Вось, паглядзім. Там таксама будзе крыху свяжэй, да, тому што там вада. Великая тэрыторыя? Да, вельмі вялікая. Будынкаў вообще точно. Працяг крэпасці. А тут царква, яна дзеючая. Слухай, яна пратэстанцкая, напэўна. Слова надежды, напэўна. Да, яна пратэстанцкая царква. І там нейкі канцэрт. Да. Можа, сходзім? Воскресная школа там далей. У сінагогі былі. Пойдзем яшчэ куды сходзім. Вот рэлігійны центр. Да, касцёле ўжо былі, у нас так заўсёды. Ну, прыгоженька, да? Акуратна. Прыгажосць. Правда? Да, вельмі. Такія прям тут велізарная тэрыторыя. Шмат трапіначак, сцежачак. Спокойно, так як гарадскі Да. парк вялікі. Угу. Класна. Гэта акраіна горада? Ну, ці пачатак горада, хутчэй. Пачатак горада? Да, ось тут рака, падаецца, пачынаўся Бабруйск, і крэпасць фарміравала структуру Бабруйска, наскільки разумею. Мы пешшу пойдем до ракі? Да, да. Угу. Клас. Цішыня такая. І ўжо так свежо, так добра. Просто паглядзіце, якія фарбы, як добра. Ляпата. На захадзе ўсё прыхожа. Да, клас. Золотая гадзіна хутка. А тут нешта рэстаўрацыя нейкая, ці што это? Падобна. Класна. У будынку такі розны стан, штосьці новае, штосьці Ну. закінутае. Да. Зараз яшчэ свет вельмі прыгожы. Золотая гадзіна. Тут брукаванка пакладзена. Таксама стварае атмасферу адпаведную. За этой падстанцыі падобна пачынаўся Бабруйск. Да, 1387 год. Першы ўпамін горада Бабруйск. Тут таксама нейкая царква. Ой, ну хороша, канешне. Нам туды? Ага. Ось, брукаванкі так шмат. І аўтобус сюди ходить. Да? Ну, не зараз, але ўвогуле так. А, ну да, да. Угу. Так само церква. Ну тут добре место для церкви. Для церкви. Не отвлекаешься на суету. Мы пришли в приватный сектор. Тут ось такие домики пригожие. Так, шматкватэрны і драўляны. Это вельмі рэдка у нас такое сталося. Да. І зараз ми йдемо до ракі? Ага. Паспрабуем штосьці ўбачыць. Мы идем у порт. Вось там уже бачны нейкія камеры портовыя. Мы, да, сходим до ракі. Зараз уже 6 гадзін. Вось. І потім поїдемо у центр. На эту пешеходную вулицу сядем там. І будем атрымліваць асалоду ад вуліцы. Вось, ну прыгожыя, канешне. Домики такие. Ну вось, карацей, дайшлі на ракі. Такая прыгожасць. Тут людей мало, але ёсць.